Дзяржаўная установа адукацыі, маладзечанская сярэдняя школа нумар 1 імя Янкі Купалы. Будзіч Захар. Ірына Касянкова. Малітва маці. Гаравала матухна. Не прыйшлі з вайны. Згінулі, не вернуцца родныя сыны. Сэрца болем сціснула, цёмна ў вачах, галаву ахутала полымя і жах, думкі закруціліся. А навошта жыць? Ці вайну праклятую, ці сябе вініць? Што 4 хлопчыкаў у чужой зямлі? Мо магілкі травамі, зеллем зараслі. Мо у полі дзе-небудзь бедныя ляжаць, каб магла б хоць дзетачак родных пахаваць. Так з адчаем крыкнула Богу ў вышыню: я замест кравіначак лягу зямлю, змілуйся, мой божачка, забяры мяне, ні аднога хлопчыка смерць хай не кране. І любоў матуліна падняла сыноў. Усе з вайны вярнуліся да сябе дамоў. Ды насустрач матухна выйсці не змагла. За сыноў, за родненькіх у зямлю лягла.